Ты поляк, прыляцеў з Польшчы. Бо я прыехаў у Беларусь без аніякіх ведаў расійскай мовы. Ні расійскай, ні беларускай. Я там спачатку размаўляў па-ангельску. Заходжу у кабінет, показываю свою карту і замест сказаць «У меня есть карточка», сказаў «У меня есть картошка». На сённяшні дзень Варшава гэта такая свайго роду новая беларуская сталіца, вельмі шмат беларусаў. А калі казаць пра гэтую новую хвалю міграцыі, то тут сітуацыя выглядае крышачку інакш. Вітаю, шаноўныя сябры, гледачы, падпісанты. З вами Алесь Пазняк і вы глядзіце беларускі крок. На гэты раз у фокусе крока гутарка з Мар'юшам Каліцінскім, палякам, які вучыцца ў дактарантуры Варшаўскага універсітэта, піша дысертацыю па беларускай літаратуры і днямі ён завітаў у Злучаныя Штаты Амерыкі. Мы сустрэліся з Мар'юшам у праваслаўнай царкве святога Кірылы Тураўскага і паразмаўлялі на розныя тэмы. Я упэўнены, што будзе вельмі цікава, таму далучайцеся да гэтага крока. Мар'юш, вітаю цябе ў беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царкве святога Кірылы Тураўскага, што ў Брукліне. Ты паляк, прыляцеў з Польшчы некалькі дзён назад. Мы з табой знаёмыя другі дзень, бо ты знаходзішся тут у Нью-Йорку. Распавядзі, калі ласка, пра свае захапленні. Я ведаю, што ты любіш Беларусь, беларускую мову. Як так сталася, што паляк пачаў вывучаць не пэўныя еўрапейскія мовы, якія папулярныя, якія неабходныя ў жыцці, альбо, скажам, азіяцкія мовы, тую ж самую кітайскую. Чаму менавіта беларуская мова? Як так сталася ў тваім жыцці? Прывітанне, Алесь, прывітанне ўсім. Прывітанне яшчэ раз. Так. Чаму так сталася, што я прыехаў сюды? Я даследчык беларушчыны, пішу дысертацыю па творчасці Рыгора Барадуліна і прыехаў сюды на навуковую канферэнцыю у Гарвардскі універсітэт у Бостоне. І апроч гэтага таксама езджу па розных гарадах і знаёмлюся з беларусамі, знаёмлюся з жыццём беларускай дыяспары ў Амерыцы, сустракаюся таксама са сваімі сябрамі, са знаёмымі. То бок гэта паездка, якая спалучае і адпачынак, і розныя справы, звязаныя з маім захапленнем і беларушчынай. Мар'юш, як так сталася, што ты скончыў факультэт беларусістыкі Варшаўскага універсітэта? Я не думаю, што гэта вельмі папулярны накірунак. Людзі з задавальненнем ідуць на іншыя мовы, ангельская, там, нямецкая, кітайская мова. Чаму беларусістыка? Распавядзі, калі ласка. Чаму беларусістыка? Усё пачалося з майго побыту ў Беларусі. Так склалася, што я пражыў у Беларусі 9 месяцаў, вучыўся ў Гародні, ва універсітэце імені Янкі Купалы. Там вучыў расійскую мову, і там пачалося маё знаёмства з беларушчынай, з беларусамі. Там сустракаў першых людзей, якія гавораць па-беларуску. І таму пазней, ужо пераехаўшы ў Польшчу, хацеў працягваць знаёмства з Беларусяй і хацеў вывучаць беларускую мову, і таму паступіў на беларусістыку. Гэта было ў 20-м годзе, паступіў адразу на магістратуру і адвучыўся у магістратуры, працягнуў вучобу у дактарантуры. Мар'юш, я вось слухаю цябе, і ў мяне такая думка, а можа ў цябе ёсць якія-небудзь беларускія карані, што ты зацікавіўся вось так беларушчынай, беларускай мовай? Ці ёсць хтосьці, ці ведаеш ты у цябе з Беларусі, з беларусаў у тваёй крыві? Наколькі я ведаю, у мяне беларускіх каранёў няма, хаця яшчэ не вывучаў дакладна гісторыю сваёй сям'і, мушу гэта зрабіць. Але, што цікава, распавяду такую цікавінку.
Крышачку пачаў цікавіцца сваёй сям'ёй і высветлілася, што у маей сям'і былі габрэі. Это такая цікавенька. Паненскае прозвішча маёй бабулі – гэта Іцкевіч. А Іцкевіч – гэта прозвішча, распаўсюджанае на паўночным Мазоўшы, на поўнач ад Варшавы, якое паўстала ад габрэйскага імя Іцек. Таму ў нейкай частцы, можна сказаць, у мяне ёсць габрэйскія карані. Але беларускіх пакуль што я не знайшоў. Ну, але яшчэ буду шукаць. Марыюш, а калі ў сваім жыцці ты ўпершыню пачуў беларускую мову? Упершыню ў жыцці я пачуў беларускую мову, памятаю гэта вельмі добра. Гэта быў 16-й год, лістапад, гэта быў 3-й месяц майго побыту ў Беларусі. І тады паехаў у Новоградак. Гэта было такое мерапрыемства, семінар па пытаннях аб абароне ненароджанага жыцця. Каталіцкае такое мерапрыемства. Так, каталіцкае, але таксама, якім удзельнічалі прадстаўнікі розных хрысціянскіх канфесій. І тады на гэтым семінары таксама была журналістка, католік Баю, дзяўчына, якая размаўляла на нейкай дзіўнай мове, якая адрознівалася ад той, на якой размаўлялі ўсе. Я гэтай мовы не разумеў, не ведаў, што гэта за мова. Тым не менш, ейнае гучанне мне вельмі прыйшлося даспадобы. Нешта мяне заінтрыгавала ў гэтай мове. Ты пачуў, што беларусы маюць сваю мову, якая не падобная ні на польскую, ні на расейскую. Так, і якая сапраўды вельмі прыгожа гучыць, бо, шчыра кажучы, я дагэтуль захапляюся гучаннем беларускай мовы, і мне таксама вельмі хацелася бы гаварыць, так відаць, прыгожа, пазбыцца гэтай польскай інтанацыі. Ну, можа, у мяне калі-небудзь гэта атрымаецца. Таму так, мяне перадусім прыцягвае гучанне беларускай мовы, але не толькі. Беларуская мова, яна, мне так падаецца, гэта ўсё суб'ектыўна буду казаць, мае найменш штучнасці з усіх славянскіх мов, якія ведаю. Найбольш натуральная. І тут таксама магу згадаць словы Міцкевіча з ягоных знакамітых парыжскіх дакладаў, які таксама казаў у Парыжы пра беларускую мову, што яна захавала найбольш архаічных славянскіх формаў, то бок найменш змянілася. Я ў беларускай мове таксама нешта такое адчуваю, нейкую такую сапраўды натуральнасць. Ты упершыню прыехаў у Беларусь як студэнт навучацца расейскай мове ў Гродзенскім універсітэце. Распавядзі, калі ласка, з чым ты сутыкнуўся, як цябе сустрэла Беларусь? Увогуле, якія думкі у цябе склаліся аб беларусах у Беларусі? Я пераехаў у Беларусь у 2016 годзе. У мяне было заўсёды такое жаданне вывучаць расійскую мову. І якраз вырашыў гэта рабіць у Беларусі, у Гародні, таму што Гародня знаходзіцца блізка да Варшавы, а моя сям'я жыве пад Варшавай. Таксама думаў тады, што там у Гародні жыве вялікая польская меншасць. Пазней аказалася, што гэта зусім не так. І такім чынам мой выбар паў на Гародню. Там я вывучаў толькі расейскую. Я вучыўся на падрыхтоўчым аддзяленні універсітэта Янкі Купалы, і мяне цікавіла толькі расейская мова. Таму я ім сказаў, што мне не давайце ніякіх іншых прадметаў, я хачу толькі расейскую. І яны паслухаліся. І атрымоўваецца, што кожны дзень у цябе было па некалькі заняткаў. Так, было па некалькі заняткаў. Расійскай мовы. З раніцы да абеда былі заняткі, 9 месяцаў. І мушу сказаць, таксама мушу пахваліць узровень навучання. Это вельмі высокі ўзровень навучання. У мяне былі цудоўныя выкладчыцы, і я ім вельмі ўдзячны за тое, што яны сапраўды за ўсе веды, які яны мне перадалі. І гэта быў прафесіяналізм найвышэйшага ўзроўню. І я тут не жартую, гэта была праўда. Марыюш, а распавядзі якія-небудзь цікавыя выпадкі, гісторыі альбо прыгоды
Можа, калі такія былі з табой пры наведванні Беларусі? Памятаю, одна з таких пригод була зв'язана з моим аўтамабілем. Справа ў тым, што ў Беларусі я знайшоў начлег даволі далёка ад горада. Гэта была ўскраіна гародні, і дзеля таго, каб дабірацца да вучобы, або трэба было ехаць аўтобусам з 2 перасадкамі 1,5 гадзіны, або можна было набыць машыну і дабірацца за паўгадзіны. Я вырашыў набыць машыну. Таксама это было звязана з тым, што тады паліва каштавала ў Беларусі, я гэта памятаю дагэтуль. 1 рубель 11 копеек. Я гэта вельмі добра памятаю, і вельмі добра памятаю гэта, як цена павышалася на 1 копейку, і з жахам на гэта глядзеў. Я набыў машыну ў Польшчы, і памятаю, калі першы раз ехаў на гэтай машыне ў Беларусі. Справа ў тым, што мне ў Беларусі не ўпусцілі. Беларускія памежнікі развернулі мяне. Чаму? Таму што я вёз на задніх сидзеннях запасны камплект шын. Я не ведаў, што нельга, што можна толькі одну запасную шыну весці з сабой. Мяне развернулі. Ну і што я тады зрабіў? Я тады хадзіў па ўсёй кузніцы Беластоцкай і пытаўся, каму магу перадаць свае шыны, хто іх можа захаваць. І мне дапамаглі ў Доме культуры ў кузніцы. Узялі мае шыны, і тады я мог ужо паехаць спакойна ў Беларусь. Бо я прыехаў у Беларусь без аніякіх ведаў расійскай мовы. Ні расійскай, ні беларускай. Я там спачатку размаўляў па-ангельску. І памятаю, што гэта быў адзін з першых дзён. У мяне была банкаўская карта тады валютная. Я не ведаў, дзе тут знаходзіцца банкамат у гародні, у якім магу ўзяць даляры. І пайшоў у сакратарыят універсітэта Янкі Купалы, заходжу у кабінет, показываю сваю карту, і замест сказаць «У меня есть карточка», сказал, у меня есть картошка. Усе там, канешне, валяліся ад смеху, так? А я так раззлаваўся, я так пачырванеў, перайшоў на польскую мову і пачаў ім казаць, што это такое, чаму вы смеецеся, так? Я тут настойваю на том, каб вы мне сказалі. І мне пазней стала сорамна ад таго, праз тое, што я зрабіў, і на наступны дзень вярнуўся туды ўжо з кветкамі, падарыў ім кветкі і папрасіў прабачэння за гэты свой выбух эмоцый. Марыюш, адкажы, а якія першыя твае ўражанні былі аб Беларусі? Ці адчуваў ты нейкую самоту? Ці цягнула цябе назад дадому, у Польшчу? З чым ты сутыкнуўся, калі толькі прыехаў у Беларусь? Ніколі не забуду свой першы дзень у Беларусі. Ніколі не забуду. Бо мне трэба ўзгадаць, што я пераехаў у Беларусь са Швецыі. Я таксама быў мігрантам, я таксама спазнаў мігранцкае жыццё. Я жыў 3 гады ў Швецыі і, пражыўшы там 3 гады, вырашыў зрабіць нешта для сябе. Мне заўсёды хацелася вывучаць расійскую мову, і таму пераехаў у Беларусь. Так, і памятаю гэта як сёння. Выходжу з гарадзінскага вакзала, мяне сустракае супрацоўніца універсітэта, вітаецца са мной. «Здравствуйте, Марьюш, как ваши дела, как поездка?» А я абсолютно нічога не разумеў, так? І я яе папрасіў, каб яна перайшла на ангельскую мову. І мне тады, памятаю вельмі добра, мне далі памочніка, студэнта з Туркменістана, які мне дапамагаў гэтыя першыя дні з акліматызацыяй, з афармленнем дакументаў. І памятаю, ён мяне пасадзіў у таксоўку. І мы ездзілі па ўсім горадзе і заязджалі ў розныя установы, афармлялі розныя дакументы, розныя паперкі. Я не ведаў, што са мной адбывалася тады. Проста мяне вазілі, а я як такі, паслухмяны чалавечак проста ездзіў і падпісываўся там, дзе трэба было. Пазней мяне завезлі ў інтэрнат, бо у мяне была такая ідэя жыць у інтэрнаце, таму што я думаў, што вельмі хутчэй вывучу мову, жывучы ў інтэрнаце, маючы кантакт са студэнтамі. Але ў інтэрнаце я, на жаль, вытрымаў толькі 2 тыдні,
Tam jeszcze переезжał z jednego internata u drugi, później już znalazł pokój u prywatnej kwatery. I pamiętam pierwszy dzień u Białorusi, kiedy niczego nie rozumiał. Pobaczył ten internat, pobaczył город, tak? I zaczął stukać się u głowę i pytać się samego siebie, co ty zrobił? U ciebie było wszystko, u ciebie była u świecie praca, u ciebie byli siabry, u ciebie było komfortne, spokojne, stabilne życie, tak? I tu wszystko to покинул dla tego. No, ale pokolki ja uparty człowiek, temu chutko odkinął te dumki i zaczął dalej zmagać się. Tak, i to był chyba mój trzeci dzień u Białorusi. Ja był tak samo jeszcze w takim prygniecznym nastroju. A kiedy u człowieka prygnieczny nastrój, to wiadomo, jak trwoga do Boga, wtedy temu poszedł w kościół. Poszedł w bliżejszy kościół, jaki znajdował się poboć z moim internatem. To był wieczór i jakoś odbywało się niekaj młodzieżowe nabożeństwo. Tam młodzież śpiewała i grała na gitary, typowe młodzieżowe nabożeństwo. I nie wiedział czemu, co mnie przyszło w głowę, kiedy ono zakończyło się. Ja wyszedł na środek kościoła, poprosił, żeby mnie dali mikrofon i zaczął rozpowiadać pro samego siebie po polsku, kto ja taki, co ja tu robię i no, że ja wielmi smutny, że mnie tu wielmi dręna i że ja chcę z niekim poznajomić się. I wtedy ludzie nie wiedzieli, czemu zaczęli aplaudować. I już kiedy się to skończyło, kiedy mój występ zakończył się, mnie czekali ludzie dla wychodu z kościoła i oni mnie dopomogli, pamiętam. Zaprosili mnie na zустрічу młodzieżowego katolickiego duszpasterstwa. To wielmi krute duszpasterstwo Open, chcę wszystkim przekazać przywitanie. I wtedy już tam poznajomił się z siobrami, ze swoimi будущими siobrami, znajomymi. I już po cichu mój nastrój i wся ta moja sytuacja w Białorusi zaczęła polepszać. А калі ты быў у Беларусі апошні раз? Ja w Białorusi była ostatni raz w 2022 roku. To była moja ostatnia pojeźdźka w Białoruś. I ona była tak samo związana z moją dysertacją. I po tej pojeźdźki już больше nie jeździł. Ці змянілася Беларусь за часы? Tak, ja zauważył zmianę w Białorusi. Przede wszystkim zauważył powyższony kontrol u różnych miejscach, u różnych ustanowach. Na przykład, kiedy jeździł ciągnikami po Białorusi, to na grudziach u wszystkich prowadzników były kamery. Tak samo pamiętam, że w Uniwersytecie Janki Kupały, kiedy zajrzał u stolową tamosznią, zobaczył bramki jak u metro, jakie z tymi szczytnikami twaru, jakie skanirowali twój twar studentów, żeby zejść tudy. I tak samo pamiętam, że u Mińsku odczuwała się taka napружена atmosfera napalochaności, było mało ludzi na ulicach i wszyscy ludzie jak tak chutko biegali, przechodzili i każdy po swoich sprawach. I nie było takiej swobody, takiej rozniewolności. To wyraźnie można było czuć w stolicy. Марыюш, ці з'яўляецца Рыгор Барадулін тваім любімым паэтам? Бо тэма тваёй дысертацыі, яна па творчасці гэтага беларускага паэта. Ці правільна я зразумеў, што вершы Рыгора Барадуліна адыгрываюць нешта асаблівае ў тваім жыцці? Ну, по-перше, mnie Рыгора Барадуліна падказаў mój навуковы кіраўнік. A tylko później ja już zaczął swoje znamienstwo z Baradulinem i больше tak asensowana zaczął rozumieć, czemu zajmuję się mianowicie Baradulinem i że to dobry wybór. Tak.
што гэта вельмі добры выбар, но гэта быў шчыры беларускі патрыёт, гэта быў веруючы чалавек, і гэта быў чалавек, які сапраўды, як ні круці, ён умеў пісаць па-беларуску. Гэта быў майстар беларускай мовы, і тое, што ён рабіў з беларускай мовай, то гэта ўзровень Купала і Коласа. Так, гэта найвышэйшы ўзровень сапраўды. Працоўная назва маёй дысертацыі гучыць так: Сакрум, сям'я і радзіма ў творчасці Рыгора Барадуліна. Я перадусім вывучаю, даследую сакральныя матывы ў паэзіі Барадуліна, якія з'явіліся на пачатку 90-х, пасля пачатку перастройкі. І гэтыя сакральныя матывы таксама прасочваюцца ў двух астатніх галоўных матывах ягонай творчасці. Гэта сям'я, перадусім гэта вершы пра маці. Кожны, хто знаёмы з творчасцю Барадуліна, ведае, што ён асаблівым чынам шанаваў сваю маці. І сакральныя матывы, якія прысутныя ў вершах пра радзіму, пра Беларусь. І я ў сваёй творчасці гляджу падыходы Барадуліна да гэтых сакральных матываў, а таксама якім чынам ён уплетае сакральныя матывы ў вершы пра сям'ю і пра радзіму. І чаму гэта патрэбна і чаму гэта цікава? Гэта звязана з тым, што ў Беларусі у савецкія часы пра рэлігію нельга было пісаць. Можна было пісаць пра рэлігію толькі ў здзеклівым варыянце. У здзеклівай форме можна было толькі пісаць. І гэта вельмі цікава, ці ён, як ён ставіцца, як ён прымяняе гэтыя матывы, ці ён капіюе заходнееўрапейскія тэндэнцыі, ці ён ідзе сваім уласным шляхам, напрыклад. Гэта цікава, ці ён трымаецца тэалогіі, ці ён трымаецца катэхізісу, ці ён трымаецца правілаў веры, ці ён, хутчэй за ўсё, да ўсіх дагматаў падыходзіць, так бы мовіць, свабодна. І таксама цікава, ці гэтая сакральнасць у яго з'яўляецца ўжо такой дамінуючай, ці яна ўвайшла на п'едэстал ягонай творчасці. Гэта таксама хачу паглядзець. Бо варта ўспомніць, што пачатак 90-х гадоў у беларускай літаратуры гэта быў момант, калі беларускія літаратары звярталіся да таго, што было яшчэ да нядаўняга часу забаронена. У тым ліку гэта была рэлігія. І Валенціна Кудовіч пра гэты перыяд пісаў, што гэта быў час тэалагізацыі літаратуры. І як з кожнай модай, так, мода на рэлігію прыйшла, пазней сышла. А Барадулін быў тым адным з нешматлікіх паэтаў, якія працягвалі пісаць пра рэлігію, якія працягвалі гэта рабіць да канца жыцця. Таму таксама хачу паглядзець, ці можна зрабіць такую выснову, што гэта ўсё ж такі галоўны такі рухавік ягонай усёй паэзіі пасля пачатку 90-х. Марыюш, атрымоўваецца, што пасля курсаў расейскай мовы у Гродзенскім універсітэце ў цябе быў перапынак. Чаму так сталася? Вось курсы, перапынак, а потым раптам філялогія, беларусістыка. Што цябе падштурхнула пайсці на такі крок? Патлумач мне, калі ласка. Справа ў тым, што пасля таго, як закончыў вучобу ў Беларусі, вярнуўся ў Польшчу і ў Польшчы адкрыў уласную фірму, займаўся транспартам, перевозкамі і адначасова раскручваў турыстычны бізнес з адным сябрам з Беларусі. І справа ў тым, што калі мы гэта рабілі, якраз пачаўся ковід, а пазней жнівеньскія падзеі ў Беларусі, што азначала, што ўвесь турызм лёг. Але я не хацеў пакідаць гэтую думку, паколькі я вельмі ўпарты, я дагэтуль гэтую думку не пакідаю. І вырашыў, што адзіная магчымасць, што магу рабіць, гэта папаўняць веды. Якраз тады, і таму паступіў на беларусістыку, ужо тады цікавіўся беларускай мовай,
самастойна пачаў вывучаць, глядзеў праграму «Мова на нова», чытаў кнігі па-беларуску, таму ўжо з нейкімі ведамі беларускай мовы прыйшоў у магістратуру, адвучыўся і пазней працягнуў вучобу ў дактарантуры ўжо, таму што мяне гэта уцягнула. Марыюш, а ты распавядаў, што ў Гарвардзе ты прадстаўляў Беларусь, гаварыў там аб Беларусі, так? Так. Распавядзі, калі ласка, што гэта была за канферэнцыя, мерапрыемства, вось, і пра свой удзел там. Так, гэта была дактаранцкая канферэнцыя, на якую прыехалі дактаранты з усяго свету. Былі людзі перадусім з Амерыкі, з розных амерыканскіх універсітэтаў, з Лос-Анджелес, з Йейл, з Беркелей, з Гарварду таксама былі. Былі людзі з Расіі, з Ізраіля, са Стокгольма, не са Стокгольма, а са Швецыі. І гэта былі славісты. І яны выступалі з рознымі рэфератамі на вельмі розныя тэмы. Я якраз на гэтай канферэнцыі расказваў пра матыў свабоды ў творчасці беларускіх пісьменнікаў, у творчасці Якуба Коласа, Васіля Быкава і Віктара Марціновіча. І паказаў у сваім рэфераце менавіта, як гэты матыў свабоды выяўляецца ў іхніх кнігах і з якога ракурсу ён разглядаецца. І мушу сказаць, што гэта была вельмі цікавая канферэнцыя. Былі вельмі цікавыя даклады, пазнаёміўся са шматлікімі людзьмі з усяго свету, якія з цікавымі славістамі. І калі казаць пра мой выступ, то ён вельмі зацікавіў прысутных, і пазней было шмат пытанняў і пра мой выступ, і пра пісьменнікаў, якіх я разглядаў, і пра Беларусь. Таму можна сказаць, што гэта ўзбудзіла зацікаўленасць да Беларусі там у Гарвардзе. Падчас канферэнцыі ў Гарвардзе мяне зацікавіла, можна нават сказаць, зашакавала адно выступленне. Гэта быў рэферат кітаянкі, якая вучыцца ў Чыкага, і яна даследчыца творчасці Адама Міцкевіча. І яна расказвала у сваім рэфераце пра ўплыў дзедоў Адама Міцкевіча на кітайскую паэзію. Я ніколі не мог бы дадумацца да такога, што Адам Міцкевіч са сваімі творамі будзе ўплываць на кітайскую літаратурную творчасць. Больш таго, дзеды Міцкевіча гэта першая замежная кніга, перакладзеная на кітайскую мову пасля заканчэння культурнай рэвалюцыі ў 1976 годзе. Як такое магло адбыцца? Я задаў пытанне гэтай кітаянцы, пазней, калі была дыскусія, яна расказала, чаму так усё сталася. Гэта было звязана з тым, што адзін з палітычных лідараў краіны, які прыйшоў да ўлады ў Кітаі пасля заканчэння культурнай рэвалюцыі, ён у 1968 годзе наведаў Польшу. А тады ў Польшчы пачаліся пратэсты студэнтаў. Пратэсты студэнтаў супраць камуністычнай улады, супраць беззаконня, якое адбываецца ў Польшчы. І гэтыя пратэсты заініцыявала адна падзея. Якая гэта была падзея? Гэта было выстаўленне п'есы дзядоў Міцкевіча ў адным з варшаўскіх тэатраў. І рэжысёр у сваёй аранжацыі гэтай п'есы зрабіў вельмі вялікі акцэнт на менавіта царскіх салдат, на цара, на расійскую імперію. І гэта было ўсё зроблена з ухілам на савецкую ўладу ў Польшчы. І публіка разумела ўсе гэтыя намёкі на саветаў. І пасля гэтага пачаліся менавіта гэтыя пратэсты ў Польшчы. І гэты кітайскі палітык, ён якраз тады быў у Польшчы. І ён бачыў, што адбываецца. І пазней
ён сказаў там у Кітаі, што калі гэтая п'еса, яна мае такі вялікі ўплыў на грамадства, то трэба і абавязкова перакласці. І такім чынам Адам Міцкевіч са сваімі дзядамі быў першым перакладзеным аўтарам з замежжа на кітайскую мову пасля заканчэння кітайскай рэвалюцыі. Вось такая неверагодная падзея. Але падчас канферэнцыі там выступоўца казала таксама, што Міцкевіч да польскі паэт. Пазней у дыскусіі я крышачку падкарэктаваў тое, што яна казала, і прывёў некалькі доказаў таго, што ён не да канца быў толькі польскім паэтам, але таксама беларусы могуць лічыць яго сваім. Марыюш, а чым ты плануеш займацца далей? Вось дысертацыя, што далей? О, цікавае пытанне. У мяне ёсць вельмі шмат планаў. Падзяліцца крышку можаш? Так, няма праблем. У мяне ёсць вельмі шмат планаў. Чым-небудзь? Ну, не ведаю. Ну, канешне, маё працаўладкаванне ва ўніверсітэце, яно стаіць пад сумнівам. Невядома, ці атрымае працу, ці не. Але... Ты маеш на ўвазе Варшаўскі універсітэт? Так, Варшаўскі універсітэт. Але я планую развівацца у гэтым моўным напрамку. Планую займацца перакладамі, планую займацца таксама навучаннем польскай, расейскай, можа і беларускай мове. Таму гэта будуць хутчэй за ўсё пераклады, навучанне мовам. І я раней быў бізнесменам, прадпрымальнікам, таму у мяне ёсць вельмі шмат цікавых ідэй таксама. Адна з іх, беларусы, падзялюся адной ідэяй, такая вельмі цікавая. Беларусы любяць смачную ежу. І беларусы маюць сапраўды такі, я бы сказаў, вельмі вытанчаны густ. І не заўсёды ні польскае сала, ні польская бульба не прыходзіцца беларусам даспадобы. Таму таксама можна адкрыць такую фірму, якая будзе займацца продажам прадуктаў, якія будуць пад беларускі густ. Тым больш, што беларусаў у Варшаве, у Польшчы на сённяшні дзень вельмі і вельмі шмат. Так, таму гэта у Варшаве, у іншых гарадах, таму гэта такі вельмі вялікі рыначны сектар, я бы сказаў. А як ты сваю спецыялізацыю прыстасуеш пад гэта? Ці ты будзеш па-беларуску камунікаваць? Ну, канешне, толькі па-беларуску это будзе. Купляйце прадукты ў Марыюша. Шаноўныя сябры, нагадваю вам, што ваш удзел у жыцці канала «Беларускі крок» вельмі важны. Кожная падабайка, каментар, падпіска на канал дапамагаюць ягонаму развіццю. Таму, калі ласка, дзяліцеся, пішыце ў каментарах унізе свае меркаванні, думкі адносна таго ці іншага пытання. Давайце супольнічаць і давайце разам ствараць беларускую рэальнасць вакол сябе. Жыве Беларусь, а мы працягваем далей. Я паляк, які цікавіцца беларушчынай. Прыехаў сюды ў Амерыку по поводу сваёй працы, сваёй доктарскай дысертацыі, сваёй цікаўнасці беларушчынай на канферэнцыю, але таксама я цікаўлюся светам, цікаўлюся насамрэч усім, усё мяне цікавіць, таму тут кожны аспект амерыканскага жыцця, кожную дробязь я проста заўважаю, запісваю усе падабенствы, усе адрозненні, усё, што добрае, што можна пераймаць, усё дрэннае, чаго лепш не пераймаць. І проста упітваюся ўсім гэтым, і гэта бесцэнны вопыт, які проста робіць мяне яшчэ большым чалавекам. Марыюш, а чаму ты абраў менавіта гуманітарную сферу? У чым важнасць увогуле у наш час гуманітарных навук? Чаму ты пайшоў у гэты бок?
Распавядзі, калі ласка, больш так падрабязна. Warto odznaczyć, że сёння гуманітарныя навукі у лёгкім заняпадзе. I nawet kiedy był w Harvardzie, tamasznie współpracownicy kazali, że kolkość fakultetów humanitarnych nauk w Ameryce skracza się, особливо u mniejszych городach. Fakultety humanitarnych nauk zostają w wielkich городach, u wielkich uniwersytetach, ale u maleńkich one skraczają się, ich już mniejsze. I to pokazuje, że nasz świat, zachodni świat, усё больш ідзе ў кірунку практычнасці, кірунку практычных навук, кірунку таго, што нам падаецца практычным. А трэба зразумець, што гуманітарныя навукі, яны пашыраюць наш кругагляд. Яны робяць нас здольнымі бачыць розныя вымярэнні свету. Яны робяць нас здольнымі прадбачваць, да чаго прывядуць тыя ці іншыя нашыя рашэнні. Якім чынам гэта магу які прыклад магу прывесці? Найпрасцейшы прыклад гэта тое, што рабілі камуністы. Яны хацелі стварыць новы свет, цалкам адкідваючы стары свет. I to привело do katastrofy, bo jak pokazuje filozofia, pokazują filozofskie nauki, jedyne prawilne i możliwe rozwicie to społeczenie starego z nowym. Nie może być tylko starego, ponieważ wtedy to będzie konserwatyzm i to zakończy się rewolucją, jak my zobaczyli u naszej historii niejednokrotnie. I nie może być tylko nowego, bo to skończy się tragedią. I to już pozwala zrozumieć humanitarne nauki. I to tak samo ciekawe, że w Europie 20 lat nazad odbyła się reforma edukacji. To była tak zwana balońska reforma. I ona była tam sprojektowana u Bolonii, u Italii. I u tej reformie edukacji główną skrypkę grali przedprymalniki. I ona zaключała się w tym, żeby будучи studenty byli dobrymi, efektywnymi pracownikami u korporacjach. I do czego to привело? To привело do skracenia przedmiotów niepraktycznych. U tym liku filozofia, historia. I ja pamiętam swoją pierwszą uczobę. Ja zaczął uczyć się w 2008 roku na Akademii Fizkultury. To był turystyczny fakultet. I ujawicie sobie, na Akademii Fizkultury my wyuczali filozofię. A teraz na białorusistyce u Warszawskim Uniwersytecie studenty nie mają żadnej filozofii. One mogą wybrać jak dodatkowy przedmiot, ale nie ma obowiązkowej filozofii. A humanitarne nauki, one uczą człowieka думать samostoyno. Jak to się больше бачу. Ty rozważajesz, ty sam думаешь, tak ty analizujesz, ty stawisz się, nie pobawisz się skazać tego słowa, больше скептычна да рэчаіснасці. Ты пачынаеш усё аспрэчваць. І гэта дзякуючы гуманітарным навукам. Або нават калі возьмем мастацкую літаратуру. Гэта таксама частка гуманітарных навук. Я рыхтуючыся да сваёй прэзентацыі прачытаў твор Быкова-Сотнікаў. I ja muszę сказать, że to taki wydatny twór, że Bykow u nim i on zakranaje samą ważną problemę człowiectwa. To problema wewnętrznej swobody. I Bykow pokazał w tym tworze, że można być wewnętrznie swobodnym w любых обставинах. I że wewnętrzna swoboda, ona zależy od twojego stawienia do moralności,
Сотнікаў быў маральна свабодны у гэтым моманце, калі яго казнілі, таму што ён быў чысты маральны, ён быў дасканалы маральны. Гэта яму дазволіла быць свабодным. І я скажу так, калі б не гуманітарныя навукі, я не быў бы ў стане адкрыць гэтую глыбіню гэтага твора. Для мяне гэта быў бы чарговы твор пра вайну. Колькі гэтых твораў пра вайну можа быць? Гэта ўсё занудства. Але я пабачыў гэтую глыбіню. І так як я сказаў, так, гуманітарныя навукі, яны дазваляюць табе убачыць глыбіню жыцця. А мы сёння жывём вельмі паверхоўна. Для нас самае галоўнае гэта грошы, гэта эканамічны дабрабыт, гэта смачная ежа, гэта адпачынак у цёплых краінах, а пра нейкія больш глыбінныя рэчы, пра сэнс жыцця, пра тое, што з намі будзе пасля смерці, мы вельмі рэдка задумваемся, калі ўвогуле задумваемся. На сённяшні дзень Варшава – гэта такая свайго роду новая беларуская сталіца. Вельмі шмат беларусаў вось пасля 2020 года, якія апынуліся ў вымушанай эміграцыі. Ці маеш ты кантакт у Варшаве з беларускай супольнасцю і ці наведваеш беларускія імпрэзы, беларускія мерапрыемствы ў сталіцы Польшчы? Так, маю стасункі з беларусамі, якія жывуць у Варшаве. Гэта перш за ўсё беларусы з беларускіх каталіцкіх супольнасцяў, якія ёсць у Варшаве, і рыма-каталіцкая, і грэка-каталіцкая супольнасці, з імі маю стасункі. Таксама удзельнічаю ў занятках па беларускіх традыцыйных танцах. Ого! Так, гэта таксама такое маё, можна сказаць, захапленне. Гэта стала маім захапленнем. І таксама бываю час ад часу на розных культурніцкіх мерапрыемствах, але апошнім часам крышачку радзей. Што мог бы сказаць пра беларусаў, якія жывуць за мяжой? Тут, на жаль, мушу сказаць, што беларусы вельмі хутка асімілююцца. Асабліва беларусы з гарадзеншчыны. Тыя, якія ўжо прыязджаюць у Польшчу з нейкімі ведамі польскай мовы, гэта так званыя касцёльныя палякі. Так, а калі казаць пра гэтую новую хвалю міграцыі, то тут сітуацыя выглядае крышачку інакш. І у гэтай новай міграцыі ёсць людзі, якія трохі жывуць ва ўласных геттах, так, якія не ведаюць польскую мову, не вывучаюць яе, і якія жывуць у такой сваёй бурбалцы. Так? То бок тут можна сказаць пра дзве крайныя паставы. І адна гэта хуткая асіміляцыя, а другая гэта жыццё ў ізаляцыі. Але ёсць таксама беларусы, якія захоўваюць кантакт з іншымі беларусамі, удзельнічаюць у розных культурных мерапрыемствах, якія таксама самі нешта робяць, так, уносяць свой уклад і адначасова ладзяць стасункі з палякамі. Такія беларусы таксама ёсць, але гэта, канешне, меншасць. Але тое, што мяне ўражвае, гэта актыўнасць беларусаў, бо сапраўды ў Варшаве колькасць мерапрыемстваў, колькасць розных арганізацый, гэта сапраўды ўражвае. Бывае так, што, не ведаю, у выходныя чалавек мусіць выбіраць. Такі багаты выбар, што невядома, куды пайсці. І адзінае, чаго хацелася бы, каб гэтыя розныя арганізацыі больш з сабой супрацоўнічалі, так, больш дамаўляліся паміж сабой, каб не каб не было варожасці, а была такая здаровая канкурэнцыя, так, разам з гульнёй па правілах фэрплэй. Гэтага хацелася бы вельмі моцна. А ці часта ты чуеш беларускую мову сярод беларусаў у Варшаве? Сярод беларусаў толькі беларускую мову чую.
Толькі. І ўжо маё беларускае асяроддзе, яно поўнасцю беларускамоўнае. Я нават не магу сабе ўявіць, што я з беларусам размаўляю па-расейску. Гэта для мяне ўжо нешта ненатуральнае, нешта такое касмічнае. Беларус аўтаматычна мне асацыюецца з беларускай мовай. Тут ўжо няма ніякіх пытанняў. І ў Варшаве так ёсць. І ў Варшаве кожны дзень, амаль кожны дзень, калі выходжу ў горад, еду ў Варшаву, то чую беларускую мову. Сапраўды. Это нешта неверагоднае, але так ёсць. Цяпер беларускія дыяспары, якія жывуць па-за Беларусю, старыя дыяспары, як у Вялікабрытаніі ці ЗША, яны перажываюць крызіс. Это ўжо такое пакаленне, якое і не размаўляе па-беларуску, і не беражэ беларускай культуры, не ўдзельнічае ў беларускіх мерапрыемствах. І гэта нармальны заканамерны працэс, бо цяжка утрымаць сваю нацыянальную тоеснасць за мяжой. Для таго, каб гэта зрабіць, трэба ізалявацца ад рэшты грамадства. Так рабілі, напрыклад, габрэі. Такім чынам, ізалюючыся, яны змаглі захаваць сваю тоеснасць аж да сённяшняга дня. Але мы, славяне, палякі, беларусы, у нас ёсць крышачку іншы светапогляд, іншы погляд на жыццё, і мы не зможам асімілявацца, мы не зможам ізалявацца, таму мы асімілюемся даволі добра. І гэтым у заходнім свеце карыстаюцца, таму што мы ім пастаўляем добрых працаўнікоў, людзей сумленных, людзей справядлівых, людзей, якія не парушаюць ніякіх законаў. І мы працуем на дабрабыт гэтых краінаў, мы там плацім падаткі, а з цягам часу нашы дзеці ўжо становяцца грамадзянамі тых краінаў. І гэта нармальны працэс. І таму я прыйшоў да такой высновы, што калі ты едзеш жыць за мяжу, і ты не быў вымушаны абставінамі ці нейкім ціскам, ці нечым іншым зрабіць гэта, то трэба гэты крок вельмі добра абдумаць, і перадусім трэба ведаць, навошта ты туды едзеш. Марыюш, ты веруючы чалавек, каталік, практыкуючы вернік, і вера ў свой час вельмі моцна паўплывала на пэўныя працэсы ў Польшчы. Я кажу зараз пра салідарнасць, пра 80-е гады 20-го стагоддзя, Лех Валенса, ягоныя паплечнікі, рух салідарнасці, які існаваў у Польшчы. На тваю думку, ці патрэбны ў працэсах адраджэння і барацьбы з дыктатурай духоўны складнік? Як ты глядзіш на тое, што вера можа супрацьстаяць таталітарызму нават у самых неспрыяльных умовах? Што б ты сказаў на гэты конт? Пачну з такога сказу. Я ў Польшчы кажу ўсім беларусам, што найлепшае, што вы можаце зрабіць, гэта знаёміцца з польскай культурай, знаёміцца з польскай ментальнасцю, знаёміцца з польскімі героямі, з польскай барацьбой за свабоду, з тым, як мы гэта рабілі. І гэта вас вельмі, вельмі узбагаціць. Так, гэта вам пакажа, што гэта магчыма, і што ёсць сапраўды, ёсць шлях, ёсць рэсурсы, ёсць спосабы, каб дасягнуць свабоды. І тут якраз гэты духоўны складнік, ён іграе, я бы сказаў, ключавую ролю. Бо Ян Павел II таксама, ён пісаў у сваіх творах, чаму менавіта у Польшчы атрымалася. І ён звяртаў увагу на тое, што Польшча атрымалася, таму што у 19 стагоддзі, пасля падзення двух паўстанняў,
лістападаўскага і студзеньскага, якое называюць у нас паўстаннем каліноўскага. Палякі, польскія эліты, яны зрабілі гэтую стаўку, зрабілі націск на культурніцкую працу, на культурніцкую дзейнасць, на тое, каб развіваць культуру, на тое, каб развіваць гэта пачуццё нацыянальнай тоеснасці. І як на дзіва, гэты перыяд 19 стагоддзя, гэта перыяд найбольшага ўздыму польскай культуры. Тады пісаліся найбольшыя літаратурныя творы. Тады было вельмі шмат цудоўных людзей, дзеячаў, святых. І гэта адбывалася якраз тады, калі Польшчы не было фактычна на мапе Еўропы. І Ян Павел II, ён, спасылаючыся на гэты перыяд, прыйшоў да высновы, што гэта не эканоміка, не палітыка вырашаюць аб лёсе свету, толькі культура, а найбольшы ўплыў на лёсы свету мае самы важны складнік культуры, то бок рэлігійны культ. Ну, гэтая культурная задача, яна першасная для любой нацыі, у тым ліку для беларусаў. Так. І гэта можна рабіць паўсюль. І гэта можна рабіць у любых умовах. Так. Нават можна сказаць, што нават калі возьмем некаторых пісьменнікаў, творы можна пісаць у любых умовах. Солженіцын, напрыклад, возьмем Солженіцына. Ён, будучы ў лагеры, у гулагу, ён не мог нічога пісаць, бо не было нічога. Так. І што ён рабіў? Ён запамінаў цэлыя фрагменты тэксту, тое, што бачыў, і паўтараў. І пазней ён усё гэта стараўся аднавіць. Або, не ведаю, возьмем святога Яна ад Крыжа, каталіцкі святы 16 стагоддзя. Ён свае цудоўнейшыя творы, цудоўнейшую містычную паэзію напісаў дзе? У турме. Таму, кажу, культурай можна займацца абсалютна ў любых умовах. І нішто нам, калі хочам, то гэта зробім. Барацьба не спыняецца з канцом нашага жыцця. І плады нашай дзейнасці таксама не спыняюцца з канцом нашага жыцця. Паколькі шмат з нас думае сёння па-зямному, то мы не ў стане выйсці па-за гэтыя часовыя рамкі нашага жыцця. Растлумачу гэта такім чынам. Возьмем, напрыклад, сярэднявечча. Як будаваліся гатычныя катэдры? Яны не будаваліся за, не ведаю, 10-20 гадоў. Яны будаваліся сотні гадоў. І людзі, якія пачыналі будаваць гэтыя гатычныя катэдры, яны ведалі, што гэта не скончыцца за іхняга жыцця. І не гледзячы на тое, яны будавалі гэтыя катэдры для будучых пакаленняў. І тут нават калі возьмем, не ведаю, возьмем жыццё Хрыста. Жыццё Хрыста, яго земное жыццё, як яно скончылася? Трагічна. Гэта была трагедія. Христос памёр на крыжы, усе апостолы разбрыліся. Гэта быў канец. Месія, які павінен быў восстаць супраць рымлянаў, так, аднавіць гэтую веліч ізраільскую. Як скончыў? На крыжы, так? Столькі навучаў, столькі аздаравляў людзей, так? І што гэтыя апостолы? Уцеклі. Людзі таксама яго не падтрымалі. Гэта была трагедія. Тады. А пазней? Як пазней хрысціянства распаўсюдзілася, так? Як пазней апостолы, так? Яны гэтую моц, гэтую адвагу ад Духа Святога атрымалі, так? Як яны навучалі, з якой сілай, з якой магутнасцю? Веданне моў. Так, так. Таму я кажу, што нам, трэба жыць гэтай надзеяй. Што плён будзе, бо несумненна будзе, так? І я бы нават сказаў, што усе людзі, якія сёння займаюцца беларушчынай, яны як першахрысціяне. І гэта захапляльна. Нехта кажа, што гэта трагедія. Не наадварот. Гэта проста, гэта людзі выбраныя, можна сказаць. Не пабаюся сказаць гэта слова. Выбраныя Богам. Патлумач. Таму што думку сваю. Таму што гэтых людзей мала. Гэтых людзей, яны як першыя апостолы, можна сказаць. Іх вельмі мала, якія займаюцца беларушчынай, так? І на іх плячах спачывае вялікая задача. Або гэта будзе жыць, або гэта будзе трываць,
Або калі гэтыя выбраныя людзі Беларусі не будуць гэтага рабіць, то камені будуць за іх гаварыць. Або калі беларусы перастануць, не ведаю, займацца справай беларушчыны, то не ведаю, хто пачне. Палякі, амерыканцы, немцы, брытанцы, украінцы і людзі іншых нацыянальнасцей. Марыюш, а ў чым сэнс жыцця? У чым сэнс нашага існавання? Па тваёй версіі, што думаеш вось канкрэтна на гэты конт? Добрае пытанне. Сэнс жыцця ў самім жыцці? У тым, што мы жывём, у тым, што мы ёсць і што мы будзем. Гэта мой адказ. Калі мы ўжо ёсць, то гэта азначае, што мы ўжо будзем назаўсёды. Гэта вельмі філасофскі адказ, але гэта мой адказ. І кожны ўжо можа дарабіць уласную інтэрпрэтацыю да гэтага. І яшчэ хочу сказаць, што колькі людзей, столькі інтэрпрэтацый. Вядомы знакаміты французскі філосаф 20 стагоддзя Поль Рікер. Ён менавіта даказваў сваёй філасофіі, што можна пабачыць Бога менавіта ў гэтай бясконцасці інтэрпрэтацыі. Што ў гэтым можна пабачыць менавіта Божую руку. Таму што калі возьмем любы тэкст, любыя словы, любую цытату, то яе можна інтэрпрэтаваць без конца. І ён даказваў, што менавіта гэта доказ існавання Бога. Гэта бясконцасць інтэрпрэтацыі. Таму тут ужо дарабляйце да маіх словаў інтэрпрэтацыю, якую хочаце. Марыюш, а ў цябе ёсць жыццёвы дэвіз? Словы, якія цябе натхняюць? Ёсць. Алілюя і наперад. Ты сам прыдумаў гэта? Не, гэта кожны ведае, Ну, кожны паляк ведае айца Тадеуша Рыдзіка, дырэктара польскага радыё Марыя. Ага. І гэта ён так любіць казаць. Алілуя і наперад. Дакладна. То бок, якби, Ты... заставайся пры Богу, так, і рабі ўсё з Божай дапамогай. Бо калі робіш з Божай дапамогай, то ўсё атрымаецца. Атрымоўваецца, што ты пераняў гэтыя словы, вось, і яны пасуюць табе, тваёй натуры, так? Так, яны аптымістычныя, а я аптыміст па жыцці. А яшчэ тут удакладню, я рэалістычны аптыміст. Што б ты пажадаў беларусам? Я бы пажадаў... У гэтыя такія складаныя часы эміграцыі і тым, хто ў Беларусі? Я бы пажадаў беларусам, каб не страчвалі надзеі. Ведаю, што это вельмі цяжка, што сітуацыя сапраўды не весёлая, але ёсць такое ангельскае выказванне. There is always sun always shines above the clouds. Перакладзі, калі ласка. То бок, сонце заўсёды свеціць панад хмарамі. І хачу, каб беларусы пра гэта памяталі, бо сітуацыя вельмі дынамічная. Гэта ўжо не ведаю, мінулыя часы, гэта не сярэднявечча, калі свет мяняўся вельмі павольна, калі патрэбныя былі стагоддзі, каб свет мяняўся. Цяпер усё вельмі дынамічна мяняецца, а цяпер усё мяняецца кожныя 10-20 гадоў. Таму майце надзею, працуйце, будзьце аптымістамі, любіце адзін аднаго, ніколі не падайце духам і напрыканцы ўсё будзе добра. І так і будзе. Марыюш, а як у цябе ўражанне ад Злучаных Штатаў? Ты ўпершыню тут? Так, я тут упершыню і мушу сказаць, што мне тут вельмі падабаецца. У якім плане? І гэта нават мяне здзіўляе, таму што, я вам скажу, звычайна, калі езджу за мяжу, як тыповы паляк. Мы, палякі, вельмі любім наракаць. І калі едзем за мяжу, мы заўсёды параўноўваем усё з Польшчай. І заўсёды Польшча ў гэтым параўнанні выпадае лепш. А тут я сам дзіву даюся, але
ну, гэтая краіна мне вельмі падабаецца. Але гэта таксама не так, што я тут не бачу нічога дрэннага. Напрыклад, ну, ўжо з самога пачатку звярнуў увагу на ежу, што ежа тут, ну, мякка кажучы, не вельмі якасная. Але мне, хутчэй за ўсё, адчуваю нейкую лучнасць духу палякаў і амерыканцаў. І разумею, чаму заўсёды палякі глядзелі прыхільна і бок Амерыкі. Гэты дух такой толерантнасці, дух свабоды, дух аптымізму, дух веры ў лепшую будучыню. Гэта тут ёсць. Гэта выразна адчуваецца. Дух таго, што неважна, хто ты ёсць, неважна, з якога, не ведаю, з якой сям'і ты паходзіш, то тут ты маеш шанец сапраўды, ну, выйсці ў людзі. І мне падаецца, што гэта таксама блізкае польскаму духу. Таму нейкую такую лучнасць духу адчуваю вельмі добра. Дзякуй табе за размову. Вельмі было прыемна паразмаўляць з адукаваным чалавекам, тым больш, які цікавіцца беларусістыкай, беларускай мовай, культурай, гісторыяй. Вось, спадзяюся, што мы яшчэ пачуемся. Дзякуй табе, Алесь, таксама за запрашэнне. Заканчваем. Так? Здаецца, ўсё, так? Так, усё. Дзякуй усім, хто даглядзеў гэтае відэа да канца. Спадзяюся, што інтэрв'ю з Марыюшам Каліцінскім вам спадабалася. А калі так, то не забудзьцеся пра падабаечкі і напішыце ўнізе каментар. Шаноўныя сябры, я з вамі развітваюся да чарговых крокаў. Пакрочылі разам і далей.